Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! Вітаю вас! У студыі Павел Каралёў. Я пачынаю наш чарговы выпуск праграмы з цыклу «Сябры Божай радасці». Будзем мы размаўляць гэтым разам пра жанчыну. І гэта Дамініка Навіцкая. Выпуск нашай перадачы можна лічыць унікальным. Чаму? Таму што ўпершыню у нашай перадачы можна сказаць, што была ўся сям'я. Бо гэта муж Валер'ян Навіцкі, гэты выпуск вы можете знайсці. А зараз мы будзем размаўляць пра ягоную жонку, пра Дамініку. Вось такая у нас выходзіць сямейная пара. І таксама скажу, што важна, што фактычна гэтай перадачай адбываецца такое вяртанне імя ў нашу гісторыю, у нашу культуру, таму што пра Дамініку Навіцкую артыкулаў асобных амаль няма. Вельмі мала, фактычна няма. Пра яе ўзгадваюць толькі ў сувязі з Валер'янам Навіцкім немножка, але жыццё Дамінікі Навіцкай вартае асобнай перадачы і варта пра яе, канешне, расказаць. Я хацеў бы падзякаваць дапамогу, з кансультацыі браў, каб быў такі, спадзяюся, добры выпуск. Хацеў бы падзякаваць ейным сваякам. Вось, гэта Михаил Міцкевіч, гэта Валентина Міцкевіч, гэта Ніла Уэльская, гэта Ірына Хралінок. І таксама дзякую дадаткова за архіўныя розныя такія звесткі Алені Кароўчанкі, Марыне Юркевіч, Тацяне Хамянковай. Бачыце, як шмат людзей дапамагае зрабіць, каб гэта была выдатная такая перадача. І пачнем мы з таго, што як жа яе звалі. Таму што, найверагодна, афіцыйна яе звалі Дамінікія. Дамінікія. Так вось на помніку над магільным напісана. Але у навуковай літаратуры, у рознай літаратуры пра новапакутнікаў яна прыгадваецца як Дамініка. Вельмі часта гэтую форму і я буду выкарыстоўваць. І таксама ў сям'і яе звалі Дзіна. І нагадаю самае важнае. Пра Валер'яна Навіцкага, пра ейнага мужа быў асобны выпуск. І калі Валер'ян Навіцкі быў ужо ў заключэнні, і яму прапанавалі адрачыся ад Бога, што мы тебе захаваем жыццё, ён змог напісаць сваёй жонцы лісток, аркуш. І там было напісана: «Диночка, мне для сохранения жизни прапанавалі адрачыся ад Бога і ад святарскага сана». Яна яму адказала наступнае: «Валечка, не отрекайся ни от Бога, ни от священнического сана, мне дапаможа Господь». І, канешне, я вам скажу, што вось гэта ейны ўчынак, тое, што яна сказала, што не варта адракацца ад Господа, і сказала, што ёй дапаможа Господь, гэта радкі запалі і мне так сэрца, бо што гэта быў за чалавек, які такія словы можа сказаць, разумеючы, што ейнага мужа, найверагодна, можа ўжо і не быць пасля. Скажу, што яна таксама казала, што дзяцей зможа падняць сама. Таму, што ж гэта за такая асоба? Тым больш, што яна не так шмат пражыла з Валер'янам, там каля 6 гадоў, прыблізна. Так ці іначай, выпуск пра Дамініку, або пра Дамінікію, так? Нарадзілася яна ў верасні, 12 верасня 1899 года, самы канец 19 стагоддзя. І ейнае прозвішча Каржанеўская. І тут мінчукі, да і не толькі прыгадаюць, што ў Мінску ёсць вуліца імя Каржанеўскага. І гэта Мікалай Канстанцінович Каржанеўскі, адзін з кіраўнікоў мінскага падполля, які быў забіты падчас акупацыі дзесьці ў 1943 годзе. Дык вось, сваякі прыгадваюць, што сваякі Дамінікі прыгадваюць, што Мікалай Каржанеўскі гэта быў сваяк.
не такі сваяк, што яны часта кантактавалі, ці то былі блізкія, але ведалі, што гэта таксама сваяк. Нават у сям'і ёсць згадкі, што нібыта гэта быў траюродны брат. Так гэта ці не, але вось пэўнае сваяцтва найверагодна ёсць. Трэба яго яшчэ спраўджваць якое. Гэта што датычна Каржанеўскіх. І ўжо у лініі Дамінікі была такая цікавая гісторыя, што распавядаюць, што ейны магчыма бацька, а магчыма, можа і там і дзед, яшчэ хтосьці глыбей, адбылася такая гісторыя, што Каржанеўскі служыў у шляхціча, у нейкага пана такога, і гэты пан знік, фактычна згубіўся. А ў той мясцовасці, дзе ён згубіўся, было нейкае велізарнае балота. І шукалі ажно 4 дні. Гэта такую гісторыю распавядаў сын Дамінікі, Яўген. Шукалі нібыта 4 дні, і вось гэты, ці то бацька, ці то якісьці вось продак Дамінікі, гэтага пана адшукаў, уратаваў. І той сказаў, што я тебе зраблю багатым чалавекам. Вазьмі ў аренду зямлю, каб табе все было хораша добра. І нават прыгадваюць, што пасля таго моманта вось нейкія такі служачыя сталі ўжо і ў Каржанеўскіх. Ну, у іх з'явіліся батракі, той, хто на іх працаваў ажно. Праўда, сваякі кажуць, што яны ставіліся вельмі па-людску, па-чалавечы да гэтых людзей, якія на іх ужо служылі, і заўсёды сядалі есці разам за адным сталом. Ну вот так ці іначай вот такая гісторыя. І хто ведае, бо ёсць такое архіўная справа аб адшуканні свабоды Каржанеўскімі з-пад валодання Чапскага. Гэта 1820-1830 гадоў. Хто ведае, можа там таго Чапскага уратавалі, можа і не Чапскага, але вось такая гісторыя ў сям'і засталася, і гэта, мне здаецца, даволі цікавая рэч. І скажу таксама тое, што такое найверагодна родавае гнездо Каржанеўскіх. Вельмі верагодна, што гэта магла быць вёска Старыца, раней ее называлі Старжышча. Вось не так ужо звыш далёка ад Самахвалавічу, тады казалі Самахвалавіцкі раён. Гэта была нейкая такая радавое гнездо, і таксама сваякі прыгадваюць, што дом Каржанеўскіх быў забраны ў савецкі час пад школу, і дзейнічала гэтая школа. Не ведаю, ці збярогся той будынак, варта было б і праверыць, калі хто з тых мясцовасцяў, то напішыце ў каментарах, ці засталося там гэтая старая школа, але вось яна была ад Каржанеўскіх. І у Дамінікі быў і брат, былі і сёстры, і вядома іх імёны. Гэта была Соф'я, Соня, гэта быў Ігнацій, Ігнаша яго звалі, Ганна, Марыя. Марыя, дзяўчынка, памёрла у маладым веку. Вось, найверагодна кажуць, што нібыта ад апендыцыту адбылося такое няшчасце. І вось сама і Дамініка таксама. Вось таму бачым, колькі немала сёстраў і брат. І збярогся цікавы здымак. Здымак, ну, падпісана, што это нібыта 1919 год. На гэтым здымку мы бачым брата і сестру. Гэта Дамініка і таксама вось Дамінікія, так? І Ігнат, родны брат. Паглядзіце, якое шыкоўнае фота, як прыгожа яны выглядаюць. Фота рабілі на гэта было 8 студзеня 1919 года, а лічыце, гэта адразу пасля свята нараджэння Хрыстова, пасля Раства. Ось, мусіць, адзначалі, святкавалі, зрабілі фота і адаслалі сябрам. Таму што на адвароце гэтага фота ёсць такі надпіс: «На памяць дарогой падругі», імя там цяжка разабраць, якой, «Адзіны і Ігнашы Каржанеўскіх», 1919 год, января 8 дня. І, канешне, вельмі прыгожа апрануты, прыгожая вось Дамініка і ейны брат. Пра брата важна сказаць асобна. Брата быў даволі непросты лёс, вельмі складаны, бо фактычна ўся сям'я Каржанеўскіх, апроч Дамінікі, зведала высылку, бо раскулачылі, абвінавацілі ў рознай контррэвалюцыйнай дзейнасці.
і гэтак далей. І ёсць звесткі, што найверагодна вось гэта брат нашай гераіні Ігнат Ігнацьевич Каржынеўскі быў высалены, і сваякі распавядаюць, што была высаленыя і сёстры Дамінікі, і брат, і бацькі, ну бацька таксама. І вот такое было такое выпрабаванне у Сібір. І па дарозе ў Сібір бацька нашай гераіні Ігнат вось Каржынеўскі вельмі саслабеў, было вельмі цяжка, яго пакідаюць в адным з дамкоў, бо трэба было ісці далей, думалі, што далей пойдзе можа з якімсьці іншым, як казалі, вось этапам, але ён памёр і кажа, што праз пэўны час знайшлі толькі косткі ягоныя. Ну так ці іначай загінуў на высылцы. Па адной з версіяў менавіта такое было нешчасце. І у брата нашай гераіні, таксама Ігната, там жа на высылцы загінула ягоныя дзеткі, гэта хлопчык і дзяўчынка, хлопчык утануў, дзяўчынка ад воспалення лёгкіх. Бачым, як вот непроста, які выпрабаванні былі на долю гэтай сям'і, і фактычна гэтая высылка была ў 1930 годзе. І то мы разумеем, што Дамінікі быў дадатковы удар, бо і ў гэтым годзе быў арыштаваны, ну фактычна судзілі вось Валер'яна, але і ейная сям'я вось так вот зведала тую высылку. Я скажу, што цуда, што Ігнат, сам брат, і сям'я сёстры вярнуліся з гэтай высылкі. Гэта даволі унікальна, і нават ёсць версія, што яны ўцяклі. А магчыма, проста скончыўся тэрмін вось гэтай высылкі, так ці іначай яны змаглі вярнуцца з Сібір, ледзь не пешком шлі, вельмі складана, непроста. І пасля гэтага ўжо родная сястра Дамінікі, Соф'я Соня, памірае ад чахоткі, ёй было каля 19 гадоў. І ёсць згадкі, што Дамініка яшчэ у сваёй маладосці, ёсць, па-першае, шыкоўны фота, паглядзіце, калі ласка, якія незвычайныя фотаздымкі, бо кажуць, што яна была артысткай, ну, прынамсі, кажуць, спявала ў беларускім хоры. І тут ужо версіі адрозніваюцца. Пэўныя кажуць, што можа быць тэатр Янкі Купалы, але на той час так тэатр не называўся. Ёсць версія, што хор Жыновіча. Вось, ёсць версія, што можа якімсьці іншы там драматычны тэатр, нейкія вось гурткі. Мы не ведаем дакладна, не адшукалася пакуль, дзе яна магла выступаць, дзе яна магла спяваць у беларускім хоры. Але тыя здымкі сведчаць пра тое і ўспаміны, што яна сапраўды вось даволі добра спявала. І была ўвогуле творчай асобай. Мы ж ведаем, што Дамініка у Мінску пазнаёмілася з Валер'янам Навіцкім, які пасля стаўся і святаром, і навапакутнікам, святым, так, вось. І ёсць выдатны здымак, які вось у архіве, у адным з архіваў адшукала наша архівістка Алена Кароўченка, дазволіла, каб мы маглі пабачыць гэты здымак, як выглядаў Валер'ян. І ў той час прыблізна ён і пазнаёміўся з Дамінікай. Дарэчы, засталіся у архівах, наша архівістка знайшла, і там ёсць метрычная выпіска, і пасведчанне аддзела народнай адукацыі, і пасведчанне мінскай духоўнай семінарыі з адзнакамі па розных прадметах. Дарэчы, ён таксама меў добрыя знакі па спевах царкоўных, да і Дамініка добра спявала. Вось як супала. Пра знаёмства з Валер'янам Навіцкім ёсць розныя версіі. Адна з версій тая, што ён на вуліцы пабачыў прыгожую дзяўчыну. Яна так міла, добра смяялася, вось, рагатала. І ён так упадабаўся, так ён яе упадабал, а ў той момант, у той час, скажем так, прыблізна, бацька нашага святара Валер'яна Навіцкага памірае. І каб дзейнічала той храм, дзе той служыў, трэба было, каб сын стаў святаром. Ён вырашае стаць святаром, а ў праваслаўных святароў сітуацыя такая, што калі хочаш служыць, калі хочаш быць святаром, не манахам, але святаром, то будзе добра, ажаніся. І ён, вось, упадабаўшы гэтую дзяўчыну, прапанаваў ёй гэты шлюб, і яна пагадзілася.
Гэта одна версія. Другая версія, яна крыху падобная, але іншая. Што яны жылі, уявіце сабе, нават у адным доме. І гэта было непадалёку чырвонага касцёла Сымона і Алены ў Мінску. Там стаяў побач даволі доўгі драўляны дом. В одной частцы дома жыў Дамініка жила, у другой частцы дома Валер'ян, ну так вялікі дом. Вось, мусіць шмат пакояў. І пазнаёміцца хацеў, але пазнаёміцца раней, кажуць, сваякі распавядаюць, што немагчыма было проста падысці і так вось пазнаёміцца. Трэба было, каб хтосьці пазнаёміў. Хтосьці пазнаёміў, яны паразмаўлялі, час прайшоў, Дамініка ўжо нават забылася пра Валер'яна, але у Валер'яна было некалькі братоў, кажуць, што нібыта 4 браты, і была яшчэ сястрычка, малодшая. І кажуць, ужо прыгадваюць сваякі, што гэтая сястрычка пазнаёміла Валер'яна з Дамінікай. Так ці іначай яны пазнаёміліся і ажаніліся. Важны момант скажу, што сын Дамінікі, Валер'яна, Яўген, прыгадваў, што маму адправілі вучыцца ў Тамбоў. Вось, бо там каб была краўчыхай, каб выдатна вышывала. І нават нейкую, кажуць, залатую грамату, ну, напэўна, залаты медаль, нейкую, ну, карацей, узнагародзілі, і яна нават павышала сваю кваліфікацыю. Таму вось пэўны час яна вучылася ў Тамбове, можа быць, адшукаюцца нейкія звесткі пра ейнае пребыванне ў Тамбове. І ёсць легенда сямейная, што яе вучыла вышываць францужанка. І так навучыла выдатна, што калі вось нейкую тканіну бярэ, робіць што трэба, але заўсёды пакідала частку тканіны на ўпрыгожанне, на кветкі, на розныя дэталі, аксесуары. Гэта было вельмі-вельмі міла. І, канешне, скажу, што пра вышыўку, вось пра вось гэтае майстэрства шыкоўнае, яно ёй пасля вельмі моцна дапаможа. Гэтая такая прафесія, яна ўратавала і яе саму пасля, і ейных дзяцей. Ну вот, як бывае. Канешне, скажу, што шмат пра Дамініку адкуль жа мы ведаем. У сямейных гісторыяў ёсць згадкі пра... У сям'і распавядаюць пэўныя рэчы. Але мы ведаем, што памяць чалавечая ўсё роўна, яна абмежаваная, людзі, на жаль, адыходзяць паступова. І мы адкуль жа ведаем пра Дамініку нейкія дэталі. Таму што ейны сын, Яўген, у свой час, ужо на старасці гадоў напісаў паэму пра сваю сям'ю, пра сябе, а галоўнае пра сваю маму. І гэтая паэма ў вершах, яна для нас крыніца каштоўнай інфармацыі. А ўвогуле хочацца так паразважаць. Шмат вы ведаеце людзей, которые напісалі паэму сваёй маме. Ну, пра маму, пра сваё жыццё, перш за ўсё пра яе. Ці шмат вы ведаеце. Напэўна, гэта была унікальная жанчына, калі так вот сын пісаў гэтую паэму. І я скажу, што калі Валер'яна арыштавалі, і мы ведаем, што яго забілі, хаця расстралялі, але ёй, Дамінікі, ужо пасля будуць казаць, што ён памёр нібыта ад хваробы страўніка у высылцы ў 35-м годзе, хаця насамрэч на 5 гадоў раней, тым жа ў 30-м годзе, верагодна, ён, ну, як бы ёсць звесткі пра расстрэл. Дык вось, пасля ёсць згадкі сына нашай гераіні, які прыгадваў, мусіць, па расповедах мамы, што ў адзін момант валіліся, ўжо пасля арышту Валер'яна, валіліся ў хату нейкія людзі ў форме, вось, разабралі там, шукалі штосьці і выгналі на вуліцу і надзейна зачынілі замок, каб яны туды не вярнуліся. Далі 24 гадзіны, каб яны маглі выехаць за, ну, кшталту блізу 200 кіламетраў адсюль. І, канешне, на той час дзецям было 3 дзетак. Ірына, каля 5 гадоў, 5 год, Яўген 3 гады, вось, і 1,5 гады малодшай Ніні. І, канешне, вельмі цяжка уявіць, што давялося перажыць Дамінікі, калі яна выходзіла на дарогу. Разумела, што трэба хутка выязджаць, але няма грошаў, няма маёмасці фактычна, бо дзеці могуць загінуць проста.
яна была вымушана прасіць, каб хтосьці гэтых дзяцей узял, прытуліл. А гэта ж маглі палічыць, што гэта дзеці ворага народа. Вось, няхай святара, але ўсё ж і з вялікай цяжкасцю. Это, канешне, цяжка ўявіць для любой жанчыны даць свайго дзіцёнка на пэўны час. А тут давялося нават на гады аддаць, пакуль самой стаць на ногі належна. Бо яна паступова змагла забраць адну, другога, пасля трэцюю. Это было, канешне, вялікае выпрабаванне. І, канешне, з паэмы «Сына» я буду падчас нашага вось гэтага выпуску чытаць радкі гэтай паэмы. Там такія радочкі ёсць. Заботилась о нас родная мама, трудилась ночи напролет и верила и твердо знала, что не оставит сирот Бог. Урэшце-рэшце яна стараецца забраць дзетак, вось, сама працуе яшчэ ў шклове, і таксама, што пісаў Яўген Навіцкі, сын нашай гераіні, в этой поэме. Тяжелая у мамы работа, канаты из соломы для синбазы вить, из колючек сплошные занозы, пораненные руки, но надо жить. Раны за ночь не заживали, с каждым днем руки больше больны. Колючки в ее тело въедались, и руки все были в крови. Яна нават едзе ва ўкраіну, каб, магчыма, там знайсці якуюсьці працу, каб было лепш, але ва ўкраіне на той час вялікі голад, все вельмі сумна, вялікія выпрабаванні, і яна вяртаецца. І я скажу, што яна зноўку вяртаецца ў шклоў, і вось тут адбылося тое, што яна пачынае працаваць той талент, Божий талент, які яе навучылі краўчыха або швачка, да, калі вышывае, вось робіць вот такія упрыгожвае тканіны, можа сукенкі і іншыя. Дык вось, яна працуе менавіта краўчыхай. І, канешне, сітуацыя была непростая з дзеткамі, бо, як прыгадвае сын в паэме, часто на столе спали, вдвоем или даже втроем, лучших удобств не видали. Позже чуть лучше найдем. І, канешне, здаецца, і так хапае выпрабаванняў, але час вельмі жорсткі, непросты, і да Дамінікі, як да жонкі, ну, хоць жонка святара была, так? Але да яе таксама прыходзяць і пачынаюць казаць, што яна мусіць там увогуле шпіён. У паэме Яўгена гэта так гучыць пра сваю маму. Як з ёй вялі гэтыя размовы, людзі, которые дапытваліся з пэўных таких структур. Давайте мы все расскажем, как занимаетесь шпионажем, с какой разведкой дело имели, какие ставили перед собой цели. І трэба сказаць, што Дамініка, яна была вельмі смелы чалавек. Вось сын прыгадваюць, увогуле дзеці прыгадвалі, што яна ў ёй была рыса, што яна нічога не баялася. Вот такая рыса. Мусіць, вялікі давер да Бога быў, верагодней за ўсё. І яна гэтых людзей, якія вот з ёй прыйшлі весці гэтыя размовы пра шпіянаж, яна іх прысароміла. Як вы маеце тое казаць? Мы толькі на ногі падымаемся, толькі жыць пачынаем, ну, хоць неяк. Вось так вот яна мела пэўны і адказ магла зрабіць. Але, канешне, беднасць была велізарная. Прыгадваюць у сям'і, што дом не зачынялі. Вот як, таму што не было чаго красці, фактычна, не было ніякай там моцнай маёмасці. Таму дом заўсёды ніякіх такіх завесаў, замкоў то і не было. І дзеці стараліся, вось калі гэтых дзетак яна ўжо змагла вярнуць назад. А трэба сказаць, што у дзяцей была вельмі непростая сітуацыя, і у Ірыны была непростая сітуацыя, і у Яўгена, і найцяжэй давялося Ніні, і так атрымалася, што апошнюю забралі, а ёй было вельмі непроста, было пасля надарванае здароўе, і дачка нашай гераіні да пенсіі і не дажыве пасля. Дык вось, дзеці стараліся маме дапамагчы, і ў паэме «Сына», так, ёсць такія радкі. Как-то мы маму поздравляли, денег не могли собрать, сноп ромашек насобирали, на базаре хотели продать, весь торг уже кончался. Цветы не принимал базар, рядом купец оказался, деньги дал,
а не взял тавар. Ну, пра тое, што добрыя людзі заўсёды ёсць побач, і гэта падтрымка, канешне, была моцная. І быў такі яшчэ выпадак, бо дзеці чакалі мама позна прыходзіла з працы, дзеці чакалі, пайшлі насустрач недзе, і вось такое было здарэнне. Яўген прыгадвае сын у паэме. «Сердце твое от боли разрывалось, дети голодны, и каждый продрог. Крепкая вера силы придавала, что не оставит сирот в беде Бог. Как-то с работы раз ночью встречали, на тротуаре прилегли поспать. Сонную шла, тебя люди ругали, такая этим детям ты и мать». Ну, про то, что дети, бачым, на тротуары заснули, чекаючи свою маму з ейнай працы. І урэшце рэшт адбылося такое цуд, такое важнае здарэнне. Яна была ў Магілёве. Вось, і ў Магілёве ўжо была швейная фабрыка. Рабочых на швейную фабрыку набралі, а майстроў не набралі. Спецыялістаў. І як жа выбраць гэтых спецыялістаў? Это цікавыя, як выбраць прафесіяналаў, так? Наступныя радочкі ёсць. Сын нашай гераіні прыгадваў. Вопрос мастеров просто решен. На сквер машины выставлялись. Кто мастерство имел, был приглашен. На конкурс шел, не сомневаясь. На сквере прямо при всех шить сложные платья давали. Каждый старался шить лучше всех, но это удалось лишь маме. И яе накіроўваюць бригадиром у цех, фактично. Такое повышение карьеры. И сын писал: на фабрике маме очень везло, стала она модельером. Спокойное было ремесло и приравнивалась инженеру. І ўвогуле кажуць, што яна нават працавала пасля пэўны час, прынамсі, ёсць такія чуткі, звесткі у доме моды, як модельер ажно. Хаця ў свой час ёй давялося рабіць сукенкі, вышываць, рабіць ажно за дзесятак яек, за бульбу давялося. Но пасля стала крыху лягчэй. І сын прыгадваў, як яна ж в Тамбове навучылася гэтаму майстэрству. Такія радкі. Там, в Тамбове, научили от руки кроить, шаблонов при шитье не зная. Многие сумели сохранить платья, сшитые мамой. І выдатна, што яна навучыла хораша рабіць, вышываць, рабіць сукенкі і дачку Іру, і дачку Ніну. І ёсць выдатны здымак. Паглядзіце, калі ласка, на здымку Дамініка. Зверніце ўвагу на, сукенку Дамінікі, а і на сукенку Ірыны і Ніны. І там ёсць яшчэ і сын, Яўген. Паглядзіце, як выдатна гэтыя сукенкі зрабіла менавіта Дамініка. Ну і фактычна, як па мне, гэта мадэльер, просто прыгожыя сапраўды рэчы. І вось гэтыя такую традыцыю збераглі і дочкі ейныя, і добра вышывалі, добра рабілі. У маіх руках, бачым, вось ёсць такія кветачкі, і гэтыя кветачкі рабіла Ірына, дачка нашай гераіні. Паглядзіце, як прыгожа яны, хораша, все зроблена. Вось, і от яны зберагліся. Таксама, канешне, ёсць звесткі, такія чуткі, што швейная машынка ў нашай гераіні была Зінгер, і нібыта там нават быў такі плацінавы вал, з якім хораша было працаваць. Не ведаю, наколькі гэта так, але нібыта Зінгер ўсё ж. І, канешне, перад вайной яна прыязджае ва Ўручча, вось у военны гарадок, і сын лічу, што пасля распавядал, што это вельмі смела на той час чалавеку, які быў лішэнцам у правах, там мноства праблемаў было. І яна прыехала вось у гэты военны гарадок. Дык вось, можа, правы там, так ці іначай, сын покинул такие радочки. Итак, переехав в Минск, мама в Ручи проживала, и пропуск там получив, военный городок обшивала. Я скажу, что в военном городку, в Ауручи, там есть православный храм, нават, в принципе, и не так, там есть еще и несколько храмов, и не кепска было б прихожанам гэтых храмаў, святарам гэтых храмаў, ведаць, што там перад вайной, перад 41 годам жыла і працавала жонка новопакутніка, жонка святога. Мы скажем, што пачалася вайна. У вайну яна
мы ведаем, ратавала габрэяў, ёсць такія звесткі. Мы не ведаем падрабязнасцю, але некалькі чалавек згадвалі, што яна ратавала габрэяў, хавала ў сябе дома, нібыта пад падлогай дзесьці. Яна ў першыя месяцы вайны ратавала ваеннапалонных і таксама аказвала дапамогу параненым. Вось, шмат всего старалася зрабіць добрага. Разам з тым, у пачатку вайны, а можа не толькі ў пачатку, сын прыгадваў ужо пасля, што, скажем так, былі партызаны, а былі не партызаны, але нейкія грабіцелі, вось, які, можа, не мелі дачынення там да партызанаў. Ну, мы не ведаем дакладна, што там як было, але сын прыгадваў гісторыю, што валіліся людзі, вось, дазнаўшыся, што яе пярсцёнак ёсць залаты, кольцо. Павалілі яе, павалілі, білі, збівалі, патрабавалі гэты пярсцёнак, але яна яго не аддала вось гэтым людзям. І тым самым яна фактычна, як мы разумеем, магчыма, быў заручальны пярсцёнак, пакінула памяць пра Валер'яна. Вось як былі вось нейкія злыдні, вось нейкія грабіцелі. А сама Дамініка была сувязной партызанскага атряда і дапамагала партызанам. І прыгадваю, што гэта была Пяцюшчына, лес у Пяцюшчыны, такая вёска Пяцюшчына. І адзін з тых, каму яна дапамагала, быў даволі вядомы герой Савецкага Саюза Уладзімір Лабанок. І у паэме сын нашай гераіні казал: как-то начальник отряда, ну, мається на увазі партизанский отряд, как-то начальник отряда пришел и стал маму просить: прописать к вам плотника надо, он будет пол в кухне стелить. Пол тот, одна отговорка, досок нигде не сыскать. Пришел мужчина здоровый, Лабанком его звать. То бок у хаце нашай гераіні жыў даволі вядомы партызан Владзімір Лабанок. І пэўны таксама, я разумею, меў заданне. Вось. І быў момант, калі Лабанка маглі схапіць, бо ў гэтую вёску прыехалі немцы, паліцаі, так ці паліцыя прыехала. І адна з першых хат это была хата нашай гераіні, а ў той момант Лабанок акурат так выходзіў з хаты, нават каціўся, як на лыжах выходзіць, ну так вот просто скатваўся. І это быў момант, калі маглі яго ўзяць. А фактычна магла загінуць уся сям'я, вось уся сям'я Навіцкіх. И есть такие радки у поэме. Ведь могли сжечь нас всех, мама так переживала. А он сказал, Лабанок, что ям припас для всех, и полицию смерть ожидала. Лабанка мы знаем теперь, до Витебска он добирался, председатель Верховного Совета БССР, потому и пол не уложен остался. Ну, это так жартавал сын нашай гераіні. А сапраўды Лабанок стаўся намеснік, правда, старшыні Верховного Прэзідыума Верховного Совета БССР, ну, пэўны час нават выконваў абавязкі, вось таксама старшыні. Прыгадваюць сваякі, што камандзір быў паранены. Ёсць чуткі, магчыма, што той Лабанок быў паранены, і Дамініка аказвала дапамогу, каб уратаваць або таго Лабанка, або, можа, нейкага іншага камандзіра, вось. Але мы ведаем дакладна, што пасля вайны Лабанок жыў немала гадоў і займаў высокія пасады, і Дамініка не вырашылася ісці і прасіць якосьці дапамогі, прыгадваць гэты момант. Хаця па логіцы магла это зрабіць, і все было справядліва. Але вот быў такі характар ейны, яна не стала прасіць за тое, што вот калісьці моцна дапамагала. А дапамагала сапраўды вельмі моцна, і фактычна ейная дачка Ірына насіла ад партызанаў нейкую карэспандэнцыю ў Мінск. Вось ёсць такія радкі ў паэме. Однажды партизаны снова дали пакет в Минск передать. Взрослого пошли, остановят. Решили сестричку послать. І таксама некалькі разоў Ірына вось даставляла гэтай карэспандэнцыю, і нават у Тростенец. Ёсць такія радкі ў паэме. А позже задание было пакет в Тростенец передать. Уложив на телегу сена, стали к Тростенцу подъезжать. Мама с немцем говорила, а Ирочка бросила пакет. Но силы у нее не хватило, и получился недолет. За проволокой люди ждали и палкой притянули к себе. Так выполнить задание удалось,
но сильно встревожились все. Быў небяспечны момант, што была вось этой сані ці штосьці, вось этот экіпаж, было нейкае сена, не сена, і хаваліся дзеці там. Ну, мусіць, можа, калі вось гэты к трасцінцу ехалі ці што, мы не ведаем. І нават ёсць згадкі, што пратыкалі гэтае сена, і у сукенку дачкі патрапілі гэтыя вось, прабілі сукенку, але дзеці засталіся, ну, дачка засталася жывая, все было нормально. Вось такія смелыя учынкі, а фактычна гэта вялікая вера ў Бога. Сын прыгадваў: мама всегда рисковала, тяжелая доля была, и нас всегда приучала не бояться ничего никогда. Мама крепко верила в Бога, что нам Он поможет в пути, и благодаря только Богу остались мы жить и расти. Ну, такие радочки. І скажу, што уцеклі, пасля трэба было уцекаць з вёскі, уцекаць, бо было пагроза смерці ўжо нашай гераіне. Вось, партызаны папярэдзілі, і ўжо в сені уцекалі. І, магчыма, тады таксама, ну, быў момант, калі пратыкалі гэтае сена. І некалькі слоў пра Ірыну. Вось, пра дачку нашай гераіні. Яна фактычна выдатна ішла на дыплом, але, скажем так, не хацелі ёй даваць гэты дыплом, бо яна ходзіць у царкву, наведвае храм Божы. Вось, і фактычна казалі, што мы табе не дамо дыплом. Вось. І разам з тым, все ж выдатніца, не змаглі так зрабіць з ёй, атрымала дыплом, стала выдатнікам адукацыі фактычна, вось, цудоўным педагогам. І нават прыгадвалі, нават завучым стала, русский язык преподавала, і учеников за собой увлекла, многие языковедами стали, мовазнаўцамі. Дарэчы, Ірына параднілася, дачка нашай гераіні параднілася з родам Якуба Коласа, таму што яна выйшла замуж за Анатолія Михайловича Міцкевіча. Мы разумеем, што вось это сваяк, можа выходзіць племяннік, найверагодна, Якуба Коласа. Вось, нарадзіліся ў іх дзеткі. Праўда, той чалавек чытаў лекцыі пра шкоду атэізма, вось, а Ірына наведвала храм, і было, як бы, мякка кажучы, ну, розныя немножка сітуацыі. Іх нарадзіліся дзеткі, але пасля вось гэтая пара развілася ўсё-шку. Пра Яўгена, што ён інжынер, але быў вымушаны сын нашай гераіні некалькі разоў звальняцца з працы. Таксама праз рэлігійнасць, вось, яму гэта не прабачалі. І Ніна, малодшая дачка, выкладала рускую мову, літаратуру, надарвала сваё здароўе і даволі рана памёрла. Яшчэ такі ёсць верш сына нашай гераіні, які вельмі добра адлюстроўвае характар ягонай мамы. І мы ведаем часам, што ёсць згадкі, што святыя людзі, іх нават драпежныя жывёлы не кранаюць. Ну, прынамсі, вось такія цуды здараюцца. І вось такі верш сына, да, нашай гераіні. Военное время бывало, из лесу бежит зверек и мчится куда попало, не чувствуя под собой ног. Мама животных очень любила и у самого села. Большая собака была, решила собаку погладить она. А та вдруг пасть раскрыла, не двигаясь, стояла стеной. Тогда маму озарила, волка погладить хотела рукой. Волк смотрел как на диво. Смутила мамина доброта, от волка назад отступила, пока совсем не ушла. Вось такое было здарэнне, канешне, унікальнае. І я таксама скажу, што пасля вайны наша гераіня жыла ў Мінску, у раёне вуліцы Чарнігаўская, там побач Аэрафлотская. Абавязкова паглядзіце выпуск пра Валер'яна Навіцкага, бо там вы дазнаецеся пра елку, якую пасадзіл сын нашай гераіні, вось на гэтай Аэрафлотскай вуліцы. І таксама вы дазнаецеся, як Валер'ян Навіцкі, ужо спачылы, забіты святы, так, ну, святар, якога забілі, які зараз ужо праслаўлены як святы, як ён з'яўляўся ў сне, і падказваў, скажем, такое, даваў пэўны знак,
каб не адчайвацца і што будзе все добра. Пра гэтае здарэнне, пра аблігацыі паглядзіце, калі ласка, вось у гэтым выпуску пра Валер'яна Навіцкага і Петра Гужудзінскага, пра гэтых двух святароў, там адзін выпуск. І скажу таксама тое, што яна, Дамініка Навіцкая, была даволі адукаваная. Все унукі ейныя фактычна завяршылі на выдатна яшчэ да школы, яны выдатна добра умелі чытаць. І ейны характар быў, што яна гатова была нават апошнія рэчы аддаваць, вось так вот служыла, дапамагала, і дзеці гэта вельмі добра адчувалі. І напрыканцы яна была лежачая, ужо хварэлам даволі доўга, наведвалі яе дзеці, унукі. Канешне, вось гэта таксама прыгадваюць. І спачыла яна дзесьці вось там блізу 1977 годзе спачыла, 77 годзе, і ейная магіла знаходзіцца на чыжоўскіх могілках. Вось зусім побач з Мінскам, каля мінскай кальцавой аўтадарогі, вось там вуліца Ташкенская недалёка, на чыжоўскіх могілках. І, дарэчы, я хацеў бы, каб вы маглі пабачыць фрагмент, які Яўген Навіцкі, ейны сын, чытае паэму пра сваю маму, і таксама пра вот гэтай пачуцці можна адчуць і дакрануцца да вось гэтай важнай гісторыі, як сын шанаваў маму і як ён прыходзіў на месца памяці да яе на могілкі. Любіць людзей, ты, естественно, нас учила честно в жизни приложить свой путь. Какой огромной была воля, сила по всех невзгод и город защитить. Года прошли, мы навсегда расстались, но на звуке ветра слышу голос твой. Может, чего или что не досказала, относишь, отводишь вновь веду своей рукой. Могилку редко посещаю, цветы там глянут без дождя. В старушках всходный взгляд встречает твой образ памяти меня. Ни места, нет того дороже, безмолвие в себе таит, лишь только изредка прохожий печально взглядом на дорогу. На чыжоўскіх могілках пахавана і Дамінікія, так, Дамінікія Навіцкая, у дзявоцтве Каржанеўская, і ейныя дзеці, і Ніна, і Іра, і Яўген пахаваны. Побач некалькі магілак, вось Ніна пахавана крыху далей. І я скажу, што кожны, хто прыходзіць на чыжоўскія могілкі, можа даволі лёгка знайсці пахавання нашай гераіні. І ўсё роўна, як праходзіце, дык прыгадайце добрым словам гэтую сям'ю, вось папрасіце малітвы, дапамогі, прыгадайце Валер'яна Навіцкага, вось тату і мужа, так, вось гэтых людзей, пра якіх я зараз расказваў. А як знайсці магілу? Все вельмі проста. Сектар 5-2, але фактычна вы заходзіце ў браму могілак, цэнтральную браму чыжоўскіх могілак. І ідзеце літаральна 2 хвілінкі, 2-3 хвілінкі, немного, недоўга, 2-3, можа 4. І з левага боку адразу уздоўж дарожкі, з левага боку глядзіце, якія ёсць помнікі. З левага боку. Не ўглыб кудысьці, адразу побач з дарожкай. Першыя крыжы, якія вы сустрэнеце па гэтай дарожцы, першыя крыжы, некалькі крыжоў і пасля помнік з крыжам, гэта светлага колеру, такія светлыя. Гэта менавіта крыжы дзяцей Дамінікі Навіцкай і ейны сам помнік. Таму вось абавязкова прыгадайце. На гэтых жа могілках пахаваны архіепіскап Артемій вось Кішченка, які так шанаваў нашых навапакутнікаў, нашых святых. А мы ж прыгадваем і Валер'яна Навіцкага. У роднай хаце, дзе жыла Дамініка, ёсць абразок святого Валер'яна, ейнага мужа Валер'яна Навіцкага. Вось ёсць малюнкі царквы ў Целядавічах, дзе служыў Валер'ян Навіцкі. А мы ж будзем з вами памятаць гэтую незвычайную жанчыну і радавацца, што мы яшчэ больш узбагаціліся, што такія людзі былі, а галоўнае, што мы пра гэтых людзей з вами ведаем нарэшце. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння.
Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.